На кожнага, хто жыве адзін і заяўляе, што больш не хоча новыя адносіны, у наш час амаль аўтаматычна за спінай ці не глядзяць як на мізэрнага і адначасова падазронага чалавека. Нам цяжка ўявіць, як чалавек можа быць адным і нармальным. Гэта прычына калектыўнай катастрофы, бо гэта значыць, што вялікую колькасць людзей, у каго няма ўласнага жадання жыць з кімсьці і якія ў глыбіні душы лічаць, што гэта зусім не для іх, кожны год саромяць і прымушаюць, каб завялі партнёраў. Гэта прыводзіць да жудасных вынікаў. Толькі калі адзінота мае такі ж прэстыж, як і яе супрацьлегласць, мы можам быць упэўненымі, што людзі вольныя ў сваім выбары і заводзяць пару па правільных прычынах. Таму што яны кахаюць партнёраў, а не таму, што напужаныя застацца аднымі. Таму вось вам некалькі добрых прычын, каб жыць аднаму. Рамантычнае каханне – гэта небяспечная ілюзія. Ідэя быць глыбока закаханым у аднаго асабістага партнёра на працягу ўсяго жыцця вельмі новае, амбітнае і даволі дзіўнае паняцце, якому не больш за 250 гадоў. Калі глядзець бліжэй, то праз доўгі час амаль кожнаму каханню суджана стаць згаслым і складаным. Відавочна, што добры рамантычны брак у тэорыі магчымы, але ён таксама вельмі малаверагодны на практыцы, што робіць любую няўдачу значна менш ганебнай. Праз нейкі час ніхто не лічыць свайго партнёра неверагодным. Тых з нас, хто вырашыў жыць адзін, не варта лічыць нерамантычнымі. Наадварот, мы можам быць сярод самых рамантычных, бо ў канцы канцоў палкія рамантыкі павінны быць асабліва асцярожнымі, каб апынуцца ў добрых адносінах. Адносіны лепш за ўсё пасуюць тым людзям, якія не чакаюць ад іх зашмат. Наш розум недастаткова разважлівы, каб быць у адносінах. Няхай гэта знак сталасці, ведаць, як трэба кахаць і жыць разам з кімсьці, але знакам яшчэ большай сталасці з'яўляецца здольнасць чалавека ўбачыць, што ён на гэта псіхалагічна няздольны, паколькі вялікая колькасць з нас сапраўды няздольная. Самавольны зыход, каб уратаваць іншых і сябе ад наступстваў унутранага душэўнага беспарадку, гэта сапраўдны знак цудоўнай і добрай душы. Быць адным значыць не навязвацца іншым. Гэта вызваляе вас ад пастаянных напамінаў аб тым, якія вы цяжкія і дзіўныя. Няма нікога, хто трымае перад вамі люстэрка, запісвае вашы выхадкі і пастаянна нагадвае вам пра іх. Калі пашчасціць, вы зможаце нават спадабацца самому сабе. Адносіны псуюць каханне. Бывае лепей адчуць адзіноту і трымаць адмову ў сэксе па-за адносінамі, чым у іх. Адна рэч, у якой адзінокім ніколі не адмаўляюць, гэта надзея. Усё гэта не для таго, каб сказаць, што адзінокае жыццё беспраблемнае. Безумоўна, ёсць хібы ў абодвух жыццях, у тым, калі ты адзін і ў адносінах. Адзінота – гэта адно, прыгнечанасць, злоба і расчараванне іншае. Праўда ў тым, што мы проста не вельмі здатныя на тое, каб быць шчаслівымі ў любым з выпадкаў. Што, у сваю чаргу, з'яўляецца добрай прычынай, каб не спяшацца завесці адносіны і каб не спяшацца скончыць іх. Пераклаў Варты Гонт, агучыў Вожык.